Прывітанне, мае будучыя чытачы! Ці ведаеце вы, што адбывалася ў нашай краіне амаль 1000 гадоў таму? Якія жорсткія бітвы тут праходзілі? А чаму нашага славутага полацкага князя празвалі чарадзеем? Зацікавіліся? Тады запрашаю вас у пазнавальнае падарожжа. Разам з вамі мы пераадолеем час і прастору і накіруемся ў далёкае мінулае. У перыяд праўлення полацкага князя Усяслава Брачыславіча, праўнука князёўны Рагнеды і вялікага князя кіеўскага Уладзіміра. Што ж гэта быў за час, у які мы адправімся з вамі? Неспакойны, вельмі неспакойны час бесперапынных войнаў і палітычных хваляванняў. І разам з тым, час будаўніцтва велічных хрысціянскіх храмаў, час узвышэння першай беларускай дзяржавы, час, які падарыў чарадзею і загану, і вялікую пашану. Жадаеце здзейсніць пазнавальнае падарожжа? Тады падтрымайце выхад гэтай змястоўнай кнігі. Вы маеце унікальны шанец стаць уладальнікам беларускамоўнага выдання. Дзякуючы вашай падтрымцы, яно пабачыць свет у бліжэйшы час. Падтрымай справу, Усяслава! Упішы сваё імя ў гісторыю.